Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў суботу 30 верасня будзе вызначаць поле павышанага атмасфернага ціску, якое сфарміравалася ў халоднай паветранай масе. У Брэсце без ападкаў, уначы плюс 2, удзень плюс 14. У Гродні ападкаў не прагназуецца, уначы плюс 3, удзень 14 цяпла. У Віцебску уначы без істотных ападкаў плюс 4, удзень плюс 12, магчымы невялікі дождж. У Магілёве без істотных ападкаў уначы плюс 4, удзень 12 цяпла. У Гомелі ападкаў не прагназуецца, начная тэмпература паветра плюс 2, дзённая плюс 12. У Мінску без ападкаў уначы плюс 3, удзень 13 вышэй за 0. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў нядзелю без істотных ападкаў 12 цяпла, у панядзелак плюс 13 і без ападкаў. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве плюс 9, Вільнюсе 13 з плюсам, у Кіеве плюс 11, у Варшаве 15 цяпла. Надвор'е ў Заходній Еўропі. У Парыжы плюс 18, Берліне плюс 19, у Вене 17 цяпла, у Рымі плюс 23 градусы.